Сегодня раніцей у Мінску на проспекте Дзержинского водитель БМВ не справился с кіраваннем, сутыкнулся с машиной газовой службы и утек с места ДТЗ. Легковое авто по инерции покатилось назад, проз бордюрный камень, выехало за межи проездной частки и наехало на металличную огороджу. Супрацовники ДАИ оперативно высветлили особу водителя БМВ и затримали его. 20-годовый мужчина, громадянин Китая, знаходился в стане алкогольного опьянения. Складено 6 административных протоколов. Усе яны будуць перададзены ў аддзел па міграцыі. Непростыя ўмовы надвор'я вымушаюць усіх вадзіцеляў быць максімальна ўважлівымі на дарогах, найперш рухацца з паніжанай хуткасцю і захоўваць дыстанцыю. Падчас дажджу варта ўключаць блізкае святло і супраць туманныя фары, не рабіць рэзкіх манеўраў на мокрым асфальце.